У розных народаў розныя мары. У нас жа, беларусаў, і як і ў іншых паняволеных народаў, галоўная мара, вядома ж, пра вызваленне. Вось толькі калі гэтая мара чакае сваёй рэалізацыі стагоддзямі, ці мара гэта яшчэ? Альбо папросту фантом, які ніколі не споўніцца. Увага. Здароў, сябры. Згадзіцеся, вельмі важна не толькі чытаць, што адбываецца ў краіне, у свеце, вельмі важна гэта ўсё яшчэ і разумець. Вельмі важна штодзённа думаць, бо той рэжым, з якімі мы змагаемся, тое зло, з якім мы змагаемся, якраз такі і хочуць ад нас, каб мы перасталі думаць. Ёсць людзі, якія ў думанні дайшлі да досыць некепскага ўзроўню, якія займаюцца гэтым вялікую частку свайго жыцця. Адзін з гэтых людзей – гэта Валерый Руселік, вядомы вам як Дарога. Падпісвайцеся на ягоны канал, слухайце, спрачайцеся, не згаджайцеся з ім. Галоўнае, трэніруйце сваё крытычнае мысленне, сваю здольнасць думаць, і давайце разам будзем гуртавацца і рабіцца лепей штодзень. Жыве Беларусь! Жыве вечнасць, сябры, не забывайцеся. Натиснули подобайку мне и обовязково Миколе. Не забудьте подписаться и на канал Радикс. Микола Дзеток. Чаго хадзіць наўкол? Свабода, вось бадай пра што мы, беларусы, марым найперш. Зірніце на нашу гісторыю. Суцэльнае змаганне за права быць сабою і жыць уласным розумам, каб ніхто не стаяў панад намі. Зірніце на нашых герояў, спрэс тыя, хто паклаў усяго сябе, каб дасягнуць гэтыя мары. Зірніце на нашыя святы, а ніводная нават не наблізілася да галоўнага, да дня волі. 25 сакавіка 1918 году наш народ пасля амаль 1,5 стагоддзя няволі абвесціў свету, што ён скідае з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якую гвалтам накінулі расейскія цары на наш вольны і незалежны край. І ў гэтыя познія сакавіцкія дні мы таксама гаворым пра яе, пра нашу беларускую свабоду. Вызваленне чарговай групы палітвязняў, 20годдзя плошчы 2006 і рыхтаванне да сёлетняга святкавання 25 сакавіка. Прамаўчаць, праігнараваць нашу галоўную мару гэтымі днямі папросту немагчыма. Ну, але добра, вось ёсць у нас мара пра свабоду. Тысячы і тысячы паклалі за гэтую мару галовы, яшчэ больш зведалі рэпрэсіі, выгнанне з радзімы. І дзе тая свабода? Які сэнс з гэткай мары, калі незразумела, ці яна нагул калі-небудзь споўніцца? Ну, хто ў сваім розуме пакладзе сваё жыццё на тое, чаго гэтак і не здолее ніколі пабачыць? Адкажу на гэтыя цалкам сабе справядлівыя і лягічныя пытанні ўсяго адным сказам. Тым, якія першымі паўсталі і пайшлі ўміраць, каб жыла бацькаўшчына. Памятаеце, адкуль гэтыя словы? Так, гаворка пра сцяг, які перадалі з горадні слуцкім паўстанцам 1920 года. На палотнішчы была вышытая пагоня, а на адваротным баку словы, якія не толькі сталіся запаветам для цэлых пакаленняў змагароў за вызваленне Беларусі, але і адказваюць гэтыя словы на згаданае вышэй роспачнае пытанне. І тыя гарадзенскія дзяўчаты, якія вышывалі, і тыя слуцкія паўстанцы, якія ваявалі, цудоўна разумелі, што свабода не падае папросту з неба. Да свабоды трэба імкнуцца, за свабоду трэба змагацца. Не было б іх, не было б нас. Тых, хто падхапіў гэты сцяг і панёс яго далей, каб, магчыма, аднойчы перадаць яго нашым наступнікам. Паслухайце, мара гэта не папросту тое, што з'яўляецца вынікам яе спаўнення. Найперш гэта, уласна, памкненне і шлях да спаўнення мары. Гэта, калі хочаце, працэс, дзеянне. То бок у маршруце паміж пунктамі А і Б мара гэта не пункт Б, а, уласна, шлях з пункту А ў пункт Б. Як немагчыма, скажам, ведаць нейкую замежную мову, не вывучыўшы яе, ну альбо сабраць кошык яблыкаў з непасаджанага саду. Гэтак і да ўсялякае мары трэба імкнуцца, трэба дзейнічаць. Мару немагчыма папросту высидзець на ўтульнай канапе. Як той казаў, рабі пільне і будзе табе вільня. І менавіта ў разуменні гэтай прыроды, гэтай існасці мары, я перакананы, і палягае яе сапраўдны сэнс.
сила і неўміручасць. Ну і па скрыпту. Ну добра, дык а як тады нам дасягнуць нашыя мары? Што трэба-то рабіць? Ісці паміраць? Не, вядома ж, не. Шлях да беларускай мары складаецца з тысяч і тысяч самых размаітых крокаў, чынаў. І сёння гэтыя чыны здзяйсняюць і беларускія добраахвотнікі ва ўкраіне, і дэмакратычныя сілы на міжнародных перамовах, і арганізатары моўных курсаў «Мова на нова» па ўсім свеце, і шматлікія асветніцкія ініцыятывы і арганізацыі накшталт «Будзьма беларусамі», і нашыя музыкі, і літаратары, і іншыя. І кожны з нас, і я, і ты, усе мы таксама можам далучыцца да гэтага шляху. Зрабіць уласны крок насустрач нашай беларускай мары. Урэшце пачаць размаўляць па-беларуску. Вывучаць родную мову і культуру, гуртавацца з адзінадумцамі, дапамагаць адзін аднаму. Дык будзьма сабою, сябры, будзьма беларусамі. Хадзім разам да нашай мары. Лунай не с короны на вековых ветрах. Наш от крови червоный, от болю белый стяг. Наш бел червоно-белый, небесный, вольный, смелый. Наш бел червоно-белый, наш стяг, наш стяг, наш стяг. Без конца наша мара об свободе. Вядзе нас по землі і по воде, і як сонце, що ніколи не заходить, і як зорка, що ніколи не впаде. Айчина, Бог і гонор, молитва на губах, крывіцкая погоня, нясе наш крэўны сцяг. Наш бел червоно-белый, небесный, вольный, смелый. Наш бел червоно-белый, наш стяг, наш стяг, наш стяг. Без конца наша мара об свободе. Веде нас по землі і по воде, і як сонце, що ніколи не заходить, і як зорка, що ніколи не впаде. Погоня не спиняє ні боль, ні кров, ні страх. І над Кривицьким краєм, як птах, лунає стяг. Наш бел червоно-белый, небесный, вольный, смелый. Наш бел червоно-белый, наш стяг, наш стяг, наш стяг. Без конца наша мара об свободе.